Нядаўна Александр Лукашенко упэўнена заявіў, што праблемы з медыкамі ў краіне няма. Маўляў, спецыялістаў цалкам хапае. Аднак афіцыйны агульнарэспубліканскі банк вакансіяў малюе зусім іншую карціну. Калі дактароў дастаткова, чаму менавіта яны ўзначальваюць рэйтынгі самых высокааплатных прапановаў па ўсёй краіне? Кадровый дефицит прымушае працадаўцаў ісці на беспрэцэдэнтныя фінансавыя крокі. Рэкардсменам пачатку лета стаў Магілёў. Тут прыватны медцэнтр гатовы плаціць лекару-спецыялісту да 12 тысячаў рублёў. У Слуцку і Салігорску доктару ультрагукавой дыягностыкі прапануюць 8 тысячаў рублёў, а ў Баранавічах спецыяліста шукаюць на заробак 6 тысячаў. Гэта не проста шчодрасць, а індыкатар вострай нестачы кадраў на месцах. Акрамя медыкаў, самыя вялікія грошы на рынку прапануюць топ-менеджерам, айцішнікам і вузкапрофільным спецыялістам. На Меншыне намеснікам дырэктару і інжынерам-праграмістам абяцаюць да 10 тысячаў рублёў. У Берасці галоўны трэнер гандбольнага клуба можа разлічваць на 9 тысячаў рублёў. Сярод рабочых прафесіяў у лідарах мантажнікі будаўнічых канструкцыяў у Рэчыцкім раёне. Ім прапануюць да 7,5 тысячаў рублёў, а таксама кіроўцы-міжнароднікі на Віцебшчыне з заробкам да 7 тысячаў. Калі паглядзець на рэйтынг найлепшых гарадоў для жыцця, выяўляецца цікавы парадокс. Некаторыя райцэнтры сёння зарабляюць больш за абласныя цэнтры. Сталіца чакана наперадзе з сярэднім брудным заробкам звыш 3800 рублёў. Аднак на другім месцы ў краіне апынуўся Салігорскі раён, а на чацвёртым Смалявіцкі. Больш за тое, менавіта ў Смалявічах зафіксаваны самы хуткі рэальны рост заробкаў плюс 10% за год. У той жа час самыя сціплыя лічбы сярод гарадоў-лідараў паказвае Кобрынскі раён, каля 2360 рублёў да выплаты падаткаў. Варта разумець, што на рукі работнікі атрымліваюць яшчэ менш, а за межамі гэтага топу ў глыбінцы заробкі застаюцца на ўзроўні выжывання. Пакуль з тэлеэкранаў гучаць запэўніванне пра тое, што ўсім усяго хапае, рынак працы дыктуе свае жорсткія правілы. Там, дзе ёсць рэальны дэфіцыт рук і мазгоў, працадаўцы вымушаныя плаціць грошы, непараўнальныя з афіцыйным сярэднім заробкам. І вось на сувязі з нашай студыяй Максім Пазнякоў, намеснік старшыні Беларускага кангрэсу дэмакратычных прафсаюзаў. Заўважу, прафсаюзаў сапраўдных, тых, што сапраўды змагаюцца за правы працоўных. І першае пытанне, Максім, вы кансультуеце працаўнікоў з Беларусі онлайн. Як змяніліся патрэбы работнікаў сёння ў параўнанні з 2020 годам? Вітаю. Ведаеце, калі до 2020 года асноўныя пытанні былі ў нас, гэта як падоўжыць тэрмін кантракту, як застацца на працы, то бок, калі наймальнік там працадаўца спрабаваў звольніць там ці не прадліць тэрмін кантракту, то зараз усё больш і больш пытанняў у нас прыходзіць аб тым, як звольніцца датэрмінова да таго, як кантракт скончыцца. То бок людзі шукаюць іншай працы, іншых умоў, іншых заробкаў. Ось, неяк так. А ці сапраўды зараз мы зарабляем болей і болей, як недавно на фабрыцы Камволь казаў сам Лукашенко, вось якія статыстыка, які дадзены трапляюць да вас, і што кажуць людзі, самае галоўнае? Я б не казаў, што зараз там вельмі вялікія заробкі. Тое, што мы адсочваем, напрыклад, на прадпрыемствах, дзе раней існаваў наш прафсаюз, беларускі незалежны прафсаюз вернікоў, хімікаў, нафтаперапрацоўчыкаў, будаўнікоў, напрыклад, транспартнікаў і іншых працаўнікоў, то гэта заробкі прыкладна каля 2000 рублёў. Тое, што малюе нам рынок працы, то бок банк вакансій, так званы, то, напрыклад, на той же нафтан, калі там патрабуюцца спецыялісты, працаўнікі там слесара, апаратчыкі, аператары, то яны прапануюць там ад 1500 рублёў заробкі. То бок гэта вельмі маленькія. Каб пачаць Гэта вельмі мала, правда? Нармальныя грошы трэба. Да, вельмі мала. Каб пачаць зарабляць больш-менш нармальныя грошы, трэба адпрацаваць як мінімум 5 гадоў на прадпрыемстве. Тады ўжо будзе ўлічвацца стаж, будуць нейкія надбаўкі, накруткі, і тады ўжо нешта там будзе, нешта будзе выходзіць, на што можна так жыць.
Да. Максим, вот кажется, теперь у Беларуси літаральна з кожнага праса там і чайніка ляціць рэклама так званых цалевікоў у медычных ВНУ. Што за гэтым стаіць, навошта яны гэта рэкламуюць? Цалевікоў. Набірайце, цалевікамі ідзіце. Ну, глядите, есть великая проблема с докторами в Беларуси. То бок доктары з'язджаюць у заходнія краіны за лепшымі заробкамі, і гэта зразумела. То бок у Польшчы, у Нямецчыне, там у іншых краінах заробкі значна вышэйшыя. Яны пацверджваюць свае дыпломы і зарабляюць тут там по 5 тысяч, напрыклад, і то і по 7 тысяч еўра ў месяц там у Нямецчыне, а вузкія спецыялісты могуць там яшчэ больш зарабляць. Як захаваць вось гэтых дактароў у Беларусі? То бок, ну, трэба неяк іх прыкаваць, так, прымацаваць да працоўнага месца. Цалевікі гэта тыя, хто бяруць гэта накірунак вось у вышэйшую навучальную установу, але потым яны будуць павінны адпрацаваць 5 гадоў на месцы на тым месцы, да, які даў ім накіраваў іх на навучанне. Ну, конечно, за 5 год можна ўжо там і сям'ю зрабіць, і нейкую там кватэру пабудаваць, прымацаваць чалавека крэдытамі, сем'ямі, і такім чынам застаць, каб врачы, дактары засталіся ў Беларусі. Ну і мы ведаем таксама, што ўжо зараз нельга вучыцца платна на дактароў, то бок застаецца фактычна толькі вось гэтая такая фактычна арабская схема. Я не думаю, што для моладзі яна вельмі моцна прывабная. Як вы думаеце, ці не будзе гэта яшчэ больш уплываць на тое, што ну, моладзь не захоча ісці на доктарскай спецыяльнасці, бо гэта і цяжка вучыцца, і ну і потым вось такая будучыня, якая не надта прывабная. Ну, вы маеце рацыю, насамрэч. Зараз увогуле ў Беларусі непрывабная абстаноўка, скажем так. Таму што вось гэты палітычны крызіс, які ўжо цягнецца 6 год, нават больш, да, пасля выбараў 2020 года. Эканамічныя таксама праблемы існуюць. Вайна побач ідзе, прычым самая буйная вайна ў Еўропе пасля Другой сусветнай вайны. То, конечно, все гэтыя навіны, скажем так, уся гэтая ситуация не спрыяе таму, каб люди абіралі ўвогуле Беларусь як краіну, дзе яны там будуць будаваць сваю будучыню, сваё жыццё. То бок, ўсё больш і больш маладзёнаў не звязвае сваё жыццё з Беларусю, а спрабуе з'ехаць у больш прывабнае месца, у больш бяспечнае месца, дзе больш свабоды, дзе лепш плацяць, то бок глядзяць, каб паехаць навучыцца, напрыклад, там у Чэхію ці ў ту ж Польшчу, глядзяць на еўразвяз, менш на Расію, таму што там можна пасля універсітэта аказацца ў акопах, так. Ну, вось гэта ўсё не спрыяе. Зусім не спрыяе таму, каб моладзь заставалася ў Беларусі і каб яна развівала нашу краіну. Максим, я ведаю, што да вас звяртаюцца якраз вось і з такімі пытаннямі, як пазбегнуць, як выкруціцца з гэтага абавязковай адпрацоўкі. Некалькі гадоў таму вось педагагічныя ВНУ такую схему прапанавалі. Прыходзіш на 5 гадоў вучышся, нават не там на атэстат закрывалі вочы, але 5 гадоў абавязкова адпрацуюць. Ці прыходзяць гэтыя настаўнікі зараз вось да вас у незалежныя прафсаюзы, дапамажыце, як нам выйсці легальна з гэтай схемы. Можа, ўжо і медыкі нават прыходзяць. Як сітуацыя тут? Легальна тут выйсці толькі можна, калі ты заплаціш грошы за тое, што ты навучаўся там 5 год у гэтым ВНУ, ці адпрацаваць той тэрмін, які цябе, ну, які табе прызначылі, так. Ёсць пытанні, вельмі шмат пытанняў ад маладзёнаў па вось гэтаму абавязковаму размеркаванню і адпрацоўкам, таму што людзей адпраўляюць, скажу так, на такія месцы працы, на якіх там звычайна людзі не ідуць працаваць. То бок гэтыя месцы закрываюць вось маладымі спецыялістамі так званымі, там і няма умоў для жыцця, і няма нармальных умоў для працы, там сродкаў абароны і так далей. Усе гэтыя пытанні кожны раз падаюцца, але ж ну тут выйсці або плаціць, або адпрацоўваць, або з'язджаць, ну тады будзе вісець гэты доўг на цябе, і ты не зможаш просто так вярнуцца ў Беларусь, пакуль ты яго там гэтую запазыку не аплаціш. Пакутаюць не толькі
Звычайныя шараговыя людзі, але таксама тыя людзі, якія служаць як міліцыянты ці нейкія там прадстаўнікі спецслужбаў, там таксама сістэма яшчэ больш закрыта, яшчэ больш павязаная па руках і нагах. Ці ёсць у іх шансы звольніцца і перайсці на іншы жыццёвы шлях, зрабіць жыццёвы выбар, ці ўжо калі патрапіў вось у гэтую там міліцыянскую кабалу, то ўжо фактычна застаешься там, мусіш заставацца да канца жыцця. Ну, я думаю, что мусишь оставаться до пенсии. Так, но пенсия у них больше рано наступает, чем у шараговых белорусов. Там 45 год яны могуць там выйсці. І пасля гэтага так ёсць там яны пачынаюць новае жыццё, напрыклад, кіроўцамі там гэтых грузавікоў, напрыклад, едуць у Еўропу і гэтак далей. Але калі ты абраў гэты шлях карніка, скажем так, то, прабачце, зайсці оттуда вельмі складана, амаль немагчыма. Скажем так, да карнікаў карма будзе вяртацца. Да карнікаў карма будзе вяртацца, я так думаю. Я подумал, что они могут захотеть стать наставниками ці медиками, бо им же знайома система ціску. Да, дякую, спадар Максим. З нами на сувязі был Максим Пазняков, намеснік старшыні Беларускага кангрэсу дэмакратычных прафсаюзаў. І мы абмяркоўвалі, з якіх спецыяльнасцяў сёння бягуць людзі з Беларусі, каб працаваць і атрымліваць годную сапраўды заробак недзе там на захадзе. Дарэчы, дарагія гледачы, хто нас зараз глядзіць, ці вы сутыкаліся з такімі сітуацыямі, вашыя знаёмыя, што рабілі, адпрацоўвалі, не адпрацоўвалі, таксама можаце напісаць у каментарах. Нагадаю, што Сандра іх збірае, і абавязкова пастаўце лайк, калі гэта магчыма для вас, альбо сардэчкі, гэта дапаможа яшчэ большай колькасці нашых цудоўных суайчыннікаў паглядзець раніцу з Белсатам.